Дзень добрый, а зараз у эфіры навіны Віцебска і вобласці. Сёння жыхары Прызвіння прынялі актыўны ўдзел у рэспубліканскім суботніку. Людзі працавалі на рабочых месцах, былі заняты на добраўпарадкаванні населеных пунктаў, мемарыяльных комплексаў, месцаў баявой воінскай славы, а таксама на падрыхтоўцы дзіцячых аздараўленчых лагераў да летняга сезона. Палова заробленых на суботніку грошай пойдзе на набыццё спецыяльных аўтамабіляў хуткай дапамогі. Астатнія 50% сродкаў застануцца ў распараджэнні аблвыканкама і будуць накіраваныя на падрыхтоўку дзіцячых аздараўленчых лагераў да летняга сезона, на развіццё і ўмацаванне іх матэрыяльна-тэхнічнай базы, а таксама на рэалізацыю мерапрыемстваў года беражлівасці. Усё для дзяцей, для падрастаючага пакалення. Невыпадкова для работы ў гэты дзень кіраўніцтва горада і вобласці абрала дзіцячы садок у мікрараёне Медцэнтр. На пачатку старшыня аблвыканкама Александр Косінец азнаёміўся з планамі забудовы мікрараёнаў Медцэнтр і Білева-2. І пры гэтым заўважыў, што асаблівая ўвага будзе надавацца менавіта дзіцячым аб'ектам. Будаўніцтва садка ясля ў гэтым мікрараёне вядзецца з мінулага года. Спачатку пачыналі за спонсарскія сродкі. Сёлета выдаткаваны з абласнога бюджэта 20 мільярдаў рублёў. Будаўнікі намерены сдать объект до 1 вересня. На субботнике сегодня работает 44 человека. В целом, плюс уже на вчерашние только рабочих строителей 9-го треста работает 80 человек. И я говорю, с понедельника мы начнем более активно работать здесь. Мы до 1 мая сделаем стяжку, кровлю и начинаем штукатурные работы. 1 сентября, я надеюсь, детский сад будет. Фронт работы ў гэты дзень быў разнастайным. Чыноўнікі ў асноўным займаліся будаўніцтвам даху ў памяшканні, дзе будзе размяшчацца басейн. Неабходна было пакласці каля 120 кубоў пенаполістырола. Рабілі сцяжку даху, параізаляцыю. Актыўна вяліся тынкавальныя і аддзелачныя работы, монтаж электрасетак і сантэхнікі. Надо же помочь и школам, и садикам, всем надо даже. И благоустройство, все это город будет краше, конечно. Дзіцячы садок будуецца по такому ж типу, як у Білева. Гэта будзе сучасны комплекс з басейнам, тренажерным і спартыўным заламі. І гэта не адзіны дзіцячы аб'ект у мікрараёне Медцэнтр. За этим детским садом пойдет точно такой же второй детский сад. И школа приблизительно на 1000 мест. У нас получится единый комплекс. Ясли, сад, школа с хорошими спортивными сооружениями, с бассейном. Ну и для микрорайона Медцентр, где будет проживать чуть более 7000 человек, это достаточно будет прекрасный культурный, образовательный, воспитательный центр, создающий все условия для досуга, отдыха, получения образования нашего подрастающего поколения. Інна Кирієнкова, Ярослав Навойков, Навіны Віцебск. Белая Русь упрыгожвае Беларусь. Под таким девизом актывісты грамадскага аб'яднання выйшлі на рэспубліканскі суботнік. Добраўпарадкаваннем тэрыторыі ля Віцебскага тэхналагічнага універсітэта займаліся каля 100 чалавек. Адны прыбіралі смецце, іншыя садзілі і фарбавалі дрэвы. Працаваў і старшыня абласной арганізацыі, рэктар тэхналагічнага універсітэта Валерый Башметаў. Змяніўшы строгі касцюм на зручную рабочую вопратку, ён разам з калегамі прыводзіў у парадак паркавую зону побач со стадионом. Как и в прошлом году, все организации Белой Руси по Витебской области, а их 28 организаций, сегодня все на субботнике. Каждый работает по своим районам, по согласованию с местными органами власти, по благоустройству и так далее. Сегодня Витебская областная организация продолжает начатый в прошлом году проект по посадке парка. Парк, які носіць назву «Белая Русь», з'явіўся ў Віцебску год таму. Летась актывісты абласной арганізацыі пасадзілі тут больш за 100 дрэў. Сёння яшчэ 50. Паркавую зону побач са стадыёнам універсітэта упрыгожылі маладыя клёны, рабіны, дубы і бярозы. Пахмурнае неба работнікам настрой не сапсавала. Засумаваць не давала заводная музыка і гарачая гарбата. Для меня субботники – это святое. Мне всегда казалось, что это вот то малое, что мы можем делать для своей страны, для своей маленькой родины, для своего места, где мы живем. Потому что порядок, красота, ну, это просто радует глаз и сердце. Акцыя «Белая Русь упрыгожвае Беларусь» у абласным цэнтры традыцыйна праводзіцца ў час рэспубліканскіх і рэгіянальных суботнікаў. Мэта ў актывістаў адна – зрабіць родны горад чыстым і прыгожым. У гэтым заўсёды дапамагаюць рыдлёўкі, граблі, добрыя усмешкі і па-сапраўднаму вясновы настрой. Артур Смалякоў, Ярослав Навойков, Навіны Віцебск.
Моладзь Віцебска сёння добраўпарадкоўвала паркі і скверы. За камітэтамі БРСМ вось ужо некалькі гадоў замацаваныя памятныя мясціны па ўсёй вобласці. У абласным цэнтры гэта парк імя Веры Харужай, чыгуначнікаў і 30-годдзя ВЛКСМ. Актывістаў маладзёжнага руху дадаткова стымуляваць для ўдзелу ў суботніку не трэба. Яны заўсёды з радасцю адгукаюцца на прапановы прывесці ў парадак родны горад. Працуюць весела і дружна. Отличное настроение, потому что ты понимаешь, что ты делаешь хорошо для своей страны, помогаешь, убираешь. Это очень здорово, и в выходные встретиться со своими друзьями. Это очень классно. Это очень хорошее дело для нашего города. Мы очень любим наш город и помогаем, чтобы наши места красивые для отдыха были очень чистыми и ухоженными. Ну, для нас, на самом деле, это фактически, с одной стороны, и праздник, с другой стороны, это наш долг помочь нашей стране, ведь наш труд, то, что мы делаем на благо нашей области, нашей страны, конечно, он не остается бесследен, и молодежь активно всегда принимает участие, и нам не надо там кого-то заставлять. Сегодня все сами практически пришли сюда, чтобы внести свой вклад в благоустройство данного сквера. Выйсці з працоўных кабінетаў і ўзяць у рукі рыдлёўкі, граблі і мётлы сёння давялося і праваахоўнікам Віцебска. Управленне дэпартамента выканання пакаранняў нядаўна пераехала ў новы будынак у самым цэнтры горада. Таму работы, асабліва па добраўпарадкаванні тэрыторыі, тут хапае. Вышли на республиканский субботник, чтобы благоустроить территорию нашего прекрасного города Витебска, также навести порядки в служебных кабинетах. Также у нас планируется перечисление денежных средств на фонд города, на благоустройство также дальнейшего нашего города, приведение порядков памятных мест. А непадалёк у парку пераможцаў працавалі супрацоўнікі прадпрыемства Віцебскводаканал. У іх свая сезонная работа – монтаж фонтанаў. Большасць з іх у Віцебску сёння ўжо ўключылі пасля зімы. Засталося падрыхтаваць да работы апошнія некалькі штук. На площади Победы вы видели 3 фонтана работает. Фонтан Пушкина работает. Сейчас вот сегодня-завтра замонтируем эти фонтаны уже завтра. Прыўзняты настрой сёння адчуваўся ва ўсіх, хто працаваў на суботніку, нягледзячы на тое, што выйсці на работу прыйшлося ў свой выхадны дзень. Затое горад на вачах папрыгажэў. Яго вуліцы, плошчы і паркі пасля зімы, дзякуючы суботніку, набылі новы выгляд, акуратны і чысты, агульнымі намаганнямі. Вольга Шмаргун, Станіслав Дудзін, навіны, Віцебск. А тым часам 5 раёнаў прыступілі да пасяўной кампаніі. Пасеяны ўжо крыху больш за 100 гектараў. Масавая сяўба яравых культур у рэгіёне пачнецца ў бліжэйшыя дні. Адным з першых прыступіў да гэтых работ Чашніцкі раён. Пасяўны клін пад яравыя збожжавыя тут больш за 14,5 тысяч гектараў. Завяршыць веснавую сяўбу плануецца да 9 мая. На гэты тэрмін арыентуюцца і ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Ведранскі агра». Падрабязнасці у Святланы Макаевай. Выходу ў поле з нецярпеннем чакалі і людзі, і тэхніка. Зіма сёлета доўга не здавала сваіх пазіцый, але вясна імкліва ўступіла ў свае правы. Сонца паступова растапіла снег і пачало саграваць зямлю. Гэтага толькі і чакалі ў гаспадарцы «Ведранскі агра». Пасля падрыхтоўкі глебы прыступілі да пасяўной. У нас 560 гектаров зерновых клин. В первую очередь сейчас приступаем к посеву яровой пшеницы. Приступаем. Ну, одновременно готовим почву. По мере созревания будем сеять. Сев ведем весь световой день. Имеются, в общем, все необходимое, чтобы отсеяться в сжатые сроки. Мы уже давно готовы, подвела нас только погода. Ну, все сделаем вовремя. Чуть свет, надо быть в поле. Ну и вечером, как темнеет, только тогда домой. Организовано питание вам? Все хорошо, все подводят, все вовремя. 2 раза как вы питаетесь? Да, 2 раза. Завтрак, обед. Калі пад збожжавай гаспадарцы адведзена 560 гектараў, то яшчэ 300 трэба будзе засеять кукурузой, 160 гектаров рапсом. За прошлый год получили 40 центнеров урожайность, на корову надоели 5500. В этом году, как и требуется, даем 20% прибавки молока. На сегодняшний день доим 16,2 литра на корову.
это 120% прирост и 118 даже прирост к уровню прошлого года. Пасяўны клен гаспадарак Шашніцкага района больш за 14 тысяч гектараў. Палова пойдзе пад збожжавыя культуры, астатнія пад кукурузу, бульбу, шматгадовыя травы. Настроение наших людей отличное, техника подготовлена, руководство области, в целом правительство сделало все возможное, чтобы обеспечить и горюче-смазочными материалами, и посевным материалом, и выделением кредитных ресурсов, собственных ресурсов, закупку минеральных удобрений. Светлана Макаева, Ярослав Навойкаў, навіны, Шашніцкі раён. І на гэтым выпуск завершаны, але працягваюцца выхадныя. Прыемнага вам адпачынку, да сустрэчы на будучым тыдні. Бывайце.